На сваю малую радзіму у вёску Рудня-Шлягіна Ганна Вароніна прыязджае раз у год. Як і ўсе астатнія жыхары некалі немаленькага населенага пункта. Радуніца для іх магчымасць не толькі наведаць могілкі, але і сустрэцца, узгадаць агульных знаёмых і подзяліцца навінамі. Вот это сосед мой, вот там, и эти соседи, и это подруги, вот эти самые. Тут это, ну, так. В деревне хорошо мы жили. Особенно, когда был Касьянов, директор. Вёску Рудня-Шлягіна адсялілі ў 1992. Ад людзей не ўтойвалі, яны уязджаюць назаўсёды. Кажуць, што было вельмі цяжка расставацца з роднымі мясцінамі, але іншага выйсця не было. Радыяцыя перавышала ўсе дапушчальныя ўзроўні. Сёння ад вёскі засталіся толькі рэшткі касцёла і некалькіх домов. Мы знали, что уже все выселяют нас. Здесь не было внезапности. Здесь уже готовили и говорили, все знали, что выезжают, да. Искали себе места уже, кто куда отъехать. Радуніца – вясновае язычніцкае свята ўсходніх славян, звязанае з культам продкаў. Нашы продкі верылі, што ў гэты дзень душы памерлых людзей вяртаюцца на зямлю, каб быць разам з імі. З прыходам хрысціянства свята не страціла сваёй сутнасці, але набыло новыя фарбы. Радуніца – падстава прыйсці не толькі на могілкі, але і наведаць храм. Христос воскрес, и Он показал своим примером, что жизнь не только на земле, и там живые люди находятся, как и мы сегодня с вами стоим здесь, так и мы там живем. Наши родители, предки. И мы молимся, чтобы Господь простил согрешения. Рандоўскія могілкі на Гомельшчыне адны з самых вялікіх. Зараз тут пахаваныя больш як 12 000 чалавек. На Радуніцу тут таксама шмат наведвальнікаў. Аліса Сопін прыйшла разам з дачкой на магілу свайго деда, удзельніка Вялікай Айчыннай. Ён памёр у 2008 і праўнучка Беатрыса жывым яго не бачыла. Але добра ведае, якім ён был человеком. Беатриса никогда про дедушку своего не видела, но мы ей всегда рассказываем, какой он был хороший, как он участвовал на войне, как он это вспоминал, как там было тяжело. Мы его помним и любим. Лічыцца, што на Радуніцу можна рабіць хатнюю працу, а вось працаваць у агародзе не варта. Нельга лаяцца, скандаліць і праводзіць гэты дзень у дрэнным настроі. Олег Сенцюроў, Вольга Гайдаш, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».